Тое, што ў парахонскай сям'і Мелюх выхоўваецца 5 дзяцей, не выпадковасць, а хутчэй заканамернасць. У самой маці Наталі 5 братоў і сясцёр. У бацькі Александра 3. Ген шматдзетнасці мусіў перадацца і гэтай сямейнай пары, якая жыве разам амаль 20 гадоў. Просто что двойня была. Это вторые роды двойняшки. То мальчик и девочка. А так получилось, говорится, Бог дал. Шматдзетная маці, гаспадыня, ды яшчэ і працаваць паспявае. Аператарам машыннага даення ў мясцовым сельхазпрадпрыемстве. А гэта раннія пад'ёмы, плотны напружаны графік і перапынкі даўжынёй усяго ў некалькі гадзін. За гэты кароткі тэрмін Наталі трэба шмат чаго паспець, але адно нязменна. Час, калі амаль што ўся сям'я сустракаецца за абедзенным сталом. Такая тут традыцыя. Вот идешь на работу в 2:50, встаешь ночью, приходишь в 10 дня. Потом опять идешь в 3 часа, приходишь в 12 часов. И целыми днями. А где энергию черпаете, силы, даже вот физически? Это же Дети дают, бывает. Дети. Функцыянаванне кожнай вялікай сям'і патрабуе граматнага тайм-менеджменту. За кожным яе членам замацоўваюцца пэўныя абавязкі. У Мелюхаў таксама так. Пакуль маці на працы, за домам гаспадарка і дзецьмі даглядае бацька і старэйшая дачка. После работы, да. Помогаю, она вот отдыхает, и я сама все там делаю. Или хозяйство, управлюсь вместе ее. Много чего там. Приготовлю, кушать, что такое. Шматдзетная сям'я для піншчыны справа звычайная, асабліва ў буйных аграгарадках. Усяго ў раёне зараз налічваецца каля 850 сем'яў, дзе выхоўваецца 3 і больш дзяцей. Государство принимает все возможные меры для того, чтобы стимулировать рождаемость, поддержать родителей, чтобы они в состоянии были воспитать своих детей достойными гражданами нашей страны. Нерэдкасць у раёне і сем'і, у якіх выхоўваецца 5 і больш дзяцей. Звыш 170 жанчын узнагароджаны ордэнам маці, найвышэйшай дзяржаўнай узнагародай. Сёлета яшчэ 10 маці-гераінь былі ўдастоены такога высокага звання. Акрамя ордэна, кожная жанчына атрымала матэрыяльную дапамогу ў выглядзе 5 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Нам выделили льготный кредит, тоже мы строим дом. Вот, еще, конечно, не достроили, но надеемся, в скором времени мы въедем туда. Вот, тоже это всяческая помощь в виде там 50% оплаты за сад, там, за учебники, что еще, оформляли детское питание до 2 лет, конечно, это тоже огромная помощь, адресную помощь получали. Государство помогает. Государство нам выделило, когда родился 5-й ребенок, государство нам выделило кредит на реконструкцию жилого дома. Што тычыцца фінансавай падтрымкі, то толькі сёлета сем'і Пінскага раёна атрымалі грашовую дапамогу на агульную суму амаль 2 мільёна рублёў. Звыш 350 тысяч рублёў было накіравана на фінансаванне дзяржаўнай адраснай сацыяльнай дапамогі. Яшчэ больш за 80 тысяч рублёў з раённага бюджэту выдаткавалі на дапамогу 845 сем'ям да новага навучальнага года. Тацяна Будгусаім, Юлія Селюк, Александр Дяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».